Прывітанне! А ці ведалі вы, што пэўная частка беларусаў жыве на адваротным баку месяца? Так у 30-х гадах 20-го стагоддзя сцвярджаў у сваіх лекцыях адзін з самых незвычайных беларускіх мастакоў Язэп Драздовіч. Кожную ноч, засынаючы, ён выпраўляўся ў астральныя вандроўкі па космасе, а прачнуўшыся, запісваў і замалёўваў тое, што ўбачыў. Месяц быў улюбёнай планетай Драздовіча. На ім ён бачыў расліны з лісцем як бацвінне нашых буракоў, цёмна-зялёнае, чырванаватае, а форма ліста як у нашага хрэну. А ў крэпасці Трывеж і горадзе мастацтваў Артаполіс жылі разумныя істоты, падобныя да людзей, але безвалосыя, пласкатварыя, з маленькімі вачыма і доўгімі клінападобнымі сківіцамі. Язэп Драздовіч апісаў і першы палёт на месяц. Экспедыцыя будзе складацца з 15 чалавек. Яны будуць апранутыя ў чорныя касцюмы і чырвоныя берэты. Ім абавязкова трэба будзе ўзяць з сабой антысептыкі, радыёперадатчык і, вядома ж, курыцу з гняздом, каб нечым харчавацца. Думка аб падарожжы на месяц займала людзей з даўніх часоў. У другім стагоддзі нашай эры грэцкі пісьменнік Антоній Дыяген напісаў раман пра вандраванне на легендарны востраў Туле. У антычным свеце Туле лічыўся паўночнай мяжой свету. З тых часоў да нас дайшоў лацінскі выраз «Ультыма Туле». Гэта значыць край свету, мяжа таго, што вядома людзям, апошні рубеж. Гэта першае вядомае ў літаратуры апісанне падарожжа на месяц, куды герой трапляе, ідучы пешшу на поўнач ад Туле. У творы Лукіяна з Самасаты «Праўдзівая гісторыя» віхор узнімае караблі вандроўцаў у паветра і дастаўляе іх на месяц. У 10 стагоддзі у Японіі была напісаная аповесць пра старога Такеторы. У ёй распавядаецца, як аднойчы стары рэшчык бамбуку знайшоў у адным з цыбуроў малюпаценькую дзяўчынку. Ён забраў яе дадому і ўдачарыў. З таго часу, калі стары хадзіў за бамбукам, ён заўсёды знаходзіў у іх сцёблах залатыя манеты. Кагуя, так назвалі дзяўчынку, вырасла незвычайнай прыгажуняй. Заможныя жаніхі з усёй краіны, у тым ліку сам імператар, сваталіся да яе, але яна ўсім адмаўляла. Аднойчы з неба на ваблоках спусціліся невядомыя прамяністыя істоты на калясніцы. Яны праказалі, што Кагуя нарадзілася на месяцы і цяпер мусіць вярнуцца ў свой родны дом. Дзяўчына пажадала застацца на зямлі, але нябёсныя пасланцы далі ёй напой неўміручасці і апранулі яе ў вадзенне з птушыных пёраў. Пасля гэтага у ёй згаслі ўсе чалавечыя прыхільнасці. Перад тым, як паляцець на месяц, Кагуя напісала ліст імператару і перадала яму напой неўміручасці. Прачытаўшы пісьмо,
імператар адправіў сваіх ваяроў на самую высокую гару і загадаў ім спаліць цыдулку і напой на яе вяршыні. З тых часоў тая гара называецца гарой неўміручасці, гарой Фудзі ці Фудзіяма. Праз 1000 гадоў японцы назвалі штучны спадарожнік месяца, запушчаную імі ў 2007 годзе аўтаматычную міжпланетную станцыю Кагуя. Выдатны астраном і матэматык Яганес Кеплер, першаадкрывальнік законаў руху планет сонечнай сістэмы, таксама цікавіўся месяцам. У 1608 годзе ён напісаў раман «Сон», які быў выдадзены ў 1634 годзе. Гэта гісторыя пра ісландскага хлопчыка, яго маці-вядзьмарку і дэманаў, якія могуць пераносіць людзей на месяц. Каб чалавек змог выжыць у часе такога падарожжа, яго трэба ўсыпіць, абараніць ад экстрэмальнага холаду, а таксама запаволіць рух пры набліжэнні да месяца, каб не разбіцца пры пасадцы. У канцы рамана Кеплер прачынаецца. Апроч фантастычнай гісторыі, у гэтай кнізе мноства навуковых звестак, і яна лічыцца першым навуковым трактатам па месячнай астраноміі. У 1638 годзе была апублікаваная фантастычная кніга «Чалавек на месяцы». У ёй распавядаецца пра прыгоды нейкага іспанца па імю Гансалес, які вынаходзіць прыладу, што дазваляе яму запрэгчы дзікіх лебедзяў і лётаць. У адным з палётаў яго птушкі ляцяць вышэй і вышэй, і праз 12 дзён палёту дасягаюць месяца. Там Гансалес сутыкаецца з месячнымі жыхарамі, людзьмі высокага росту і хрысціянскай веры. Раман напісаны англійскім святаром і пісьменнікам Фрэнсісам Годвінам і выдатны тым, што ў ім упершыню ўведзена паняцце бязважкасці. А што гэта такое? Бязважкасць – гэта такі стан, калі вага цела роўная нулю, і яно можа вольна лётаць, так, як гэта робяць коткі у эксперыментах, праведзеных у 1947 годзе. Такім чынам, амаль 1500 гадоў людзі фантазіравалі аб тым, як трапіць на месяц з дапамогай віхру, дэманаў ці птушак. А ў сярэдзіне 17 стагоддзя з'явілася больш рэалістычная ідэя палёту з выкарыстаннем рэактыўнага рухавіка. Яе апісаў у сваёй дылогіі іншы свет, дзяржавы і імперыі месяца і дзяржавы і імперыі сонца, французскі гвардзеец, а па сумяшчальніцтве філосаф і пісьменнік Сірано де Бержерак. Герой гэтага твора распрацаваў лятальны апарат, які складаўся са скрыні з адтулінамі на абодвух канцах і шкельцаў для факусіроўкі сонечнага святла. Нагрэтае святлом паветра выходзіла з аднаго сапла і папаўнялася праз другое. На месяцы жылі разумныя істоты з 4 нагамі і музычнымі галасамі. У іх была суперзброя, здольная прыгатаваць дзічыну на абед прама падчас стральбы. Пагамонім крыху пра насельнікаў месяца. У жніўні 1835 года
Нью-Йоркская газета «The Sun» апублікавала 6 нарысаў аб месячным жыцці і цывілізацыі, адкрытай знакамітым у той час астраномам Джонам Гершелем. З дапамогай вынайдзенага ім магутнага тэлескопа вучоны разгледзеў на месяцы моры, вулканы, лясы, звяроў і птушак, а таксама гарады і храмы. Яны былі пабудаваныя разумнымі істотамі, якімі аказаліся двухногія бабры і людзі-кажаны. Публікацыя выклікала небывалы ажыятаж. Наклад газеты рэзка ўзрос, а навукоўцы і адукаваная публіка абмяркоўвалі наступствы гэтага адкрыцця для чалавецтва. А вось Джон Гершель у гэты час праводзіў астранамічныя назіранні на мысе Добрай Надзеі за каметай Галея, а не за месяцам. Уяўляеце яго здзіўленне, калі астраном даведаўся аб сваім адкрыцці з газет. Упаследку гэтая газетная публікацыя атрымала назву «Вялікае месячнае ашуканства». Самы вядомы раман пра вандроўку на месяц напісаны французскім пісьменнікам Жулем Вернам. З зямлі на месяц прамым шляхам за 97 гадзінаў 20 хвілінаў. Апублікаваны ў 1865 годзе. Герой гэтага рамана стварае гармату, з дапамогай якой вагон-снарад з 3 касманаўтамі адпраўляецца да месяца. Шмат, што запісанага Жулем Вернам, знайшло рэальнае ўвасабленне ў сучасных касмічных тэхналогіях. У рамане гармату для адпраўкі людзей на месяц будуюць у штаце Фларыда. У нашыя дні менавіта ў Фларыдзе размешчаны касмадром, з якога былі ажыццёўлены палёты людзей на месяц у мінулым стагоддзі. Цікава, што першая выява касмічнага скафандра таксама з'явілася ўпершыню у фантастычнай літаратуры, у аповесці брытанца Джорджа Грыфіта «Мядовы месяц у космасе», дзеянне якой адбываецца на месяцы. Не дзіўна, што і першы навукова-фантастычны фільм у гісторыі прысвечаны падарожжу на месяц. Яго зняў у 1902 годзе французскі рэжысэр Жорж Мельес.
Момант, калі снарад прылуняецца прама ў вока месяца, застаецца адным з самых знакавых і часцяком згаданых кадраў у гісторыі кінематографа. Чаму месяц намаляваны ў выглядзе чалавечага твару? Пытанне цікавае. На заканчэнне я распавяду вам пра месячнага чалавека і месячнага зайца. Людзі бачылі іх у цёмных і светлых плямах на паверхні месяца у перыяд поўні і прыдумлялі розныя гісторыі аб тым, як чалавек ці заяц маглі туды патрапіць. Напрыклад, яўрэйскія паданні сцвярджаюць, што гэта чалавек, злоўлены за зборам галля у суботу, калі Бог забараняе працаваць, і сасланы за гэта на месяц. Кітайцы лічылі, што багіня Чан-э апынулася закінутай на месяц пасля таго, як па дурасці выпіла падвойную дозу зелля неўміручасці. Багіню суправаджае месячны заяц, які дапамагае ёй гатаваць напой неўміручасці. Старажытныя жыхары Цэнтральнай Амерыкі, ацтэкі, расказвалі, што калі былі створаныя сонца і месяц, яны свяцілі аднолькава ярка. Гэта не спадабалася багам, і яны шпурнулі на месяц зайца, каб прытушыць яго святло. Фантастычных і рэальных, але не менш цікавых гісторыяў пра месяц так шмат, што распавесці пра кожную з іх у адным кароткім відэа немагчыма. Але вы можаце прачытаць творы, якія я згадаў, перайшоўшы па спасылках у апісанні. Прачытаць і яшчэ раз падзівіцца багаццю творчай фантазіі і здольнасці чалавека думаць далёка за межамі ультыма Туле. Напрыканцы я жадаў бы падзякаваць свайму лепшаму сябру, штучнаму інтэлекту, які стварыў некаторыя карцінкі для гэтага кароткага аповеда. А таксама Вікіпедыі, невычэрпнай крыніцы інфармацыі пра ўсё на свеце.